У музеі беларускай народнай культуры ў Раўбічах у цэнтральнай зале захоўваецца экспанат, каля якога заўсёды спыняюцца наведнікі. Гэта драўляны коўш, альбо як народнай традыцыі яго яшчэ называюць карэц. Звычайна каўшы выкарыстоўвалі, каб пераліваць нейкія вадкасці, альбо проста каб папіць вады. Але гэты коўш дакладна меў нейкае іншае прызначэнне. Па-першае, ён вельмі вялікі. У дыяметры ён мае больш за 50 сантыметраў, і трымаць гэты прадмет трэба дзвюма рукамі. Па-другое, і ўнутры і звонку ён упрыгожваны старадаўнімі малюнкамі. І калі малюнкі ўнутры гэта досыць традыцыйныя кветкавыя ўзоры, то малюнкі звонку да сённяшняга дня ставяць даследнікаў у тупік і прымушаюць разглядаць гэты артэфакт як адзін з самых таямнічых сярод беларускіх музейных экспанатаў. Гэты прадмет быў знойдзены пасля вайны ў сутарэннях адной з гарадзенскіх цэркваў і перададзены ў гарадзенскі музей, пасля чаго пераехаў у Раўбічы. Навукоўцы змаглі даказаць, што яшчэ ў 19 стагоддзі гэты аб'ект захоўваўся ў праваслаўнай царкве ў Прапойску, дзе выкарыстоўваўся для захавання святой вады. Але адкуль паходзіць гэты артэфакт і ці магла быць ягонай радзімай Магілёўшчына, застаецца вялікай таямніцай. Нягледзячы на недахоп інфармацыі, большасць даследнікаў пагаджаюцца, што хутчэй за ўсё гэта коўш браціна. Гэта значыць коўш, які выкарыстоўваўся на сустрэчах нейкай вялікай супольнасці, найхутчэй праваслаўных братстваў. Традыцыя самаарганізаваных супольнасцяў, аб'яднаных нейкімі мэтамі ці апекаю над нейкай праблемай, фіксуецца яшчэ ў старадаўняй Русі. У часы ВКЛ на нашых землях развіваўся феномен праваслаўных братстваў, якія дзеялі пры цэрквах. Гэта былі аб'яднанні прыхажанаў гэтых святыняў, якія утрымлівалі на свае грошы школкі, клапаціліся пра рамонт царквы і выступалі з нейкімі патрабаваннямі да вышэйшых уладаў. Звычайна братствы мелі некаторыя сімвалічныя прадметы, і сярод іх часта быў коўш браціна, вялікая пасудзіна, з якой пілі падчас сустрэчы ўсе ўдзельнікі братства. Браціна вельмі падобнай формы зафіксавана на Паволжжы. Ёсць аналагі брацінаў сярод гістарычных артэфактаў у Новгарадзе і Маскве. Гэта дае даследнікам падставы казаць пра праваслаўнае, усходняе паходжанне артэфакта. Але пад гэтую тэорыю зусім не падыходзяць выявы на аб'екце. Калі пасля вайны коўш трапіў на рэстаўрацыю ў Маскву, то ён быў цалкам размаляваны звонку выявамі святых. Але падчас рэстаўрацыі даследнікі зразумелі, што пад фарбай ёсць ніжэйшы слой, і, адкрыўшы яго, убачылі вельмі незвычайную карціну. Паверхня каўша па перыметры раздзеленая на 12 акенцаў, і ў кожным акенцы намаляваная асобная выява. На адной паламаная страла, на другой нейкі ваяр, ёсць выява 2 чалавек са зброяй і выява 2 сонцаў, ёсць выява казла, 2 аленяў і 2 паўлінаў. Усе выявы графічныя, досыць схематычныя і ні з месцам, ні стылем не суадносяцца з хрысціянскай і тым больш з праваслаўнай традыцыяй. Гэта дае іншым даследчыкам падставы сцвярджаць, што коўш мае хутчэй заходняе, можа балцкае паходжанне і звязаны, магчыма, нават з нейкімі язычніцкімі культамі, якія захоўвалі свае пазіцыі ў ВКЛ яшчэ шмат стагоддзяў пасля прыняцця хрысціянства. На сённяшні дзень самай зразумелай, але яшчэ не да канца прынятай версіяй ёсць думка, што на каўшы намаляваны каляндар. Гэта 12 месяцаў альбо 12 знакаў задыяка ў народнай інтэрпрэтацыі. Калі палічыць, то на месцы блізнятаў якраз размешчаны выява 2 чалавек. На месцы знаку казярога намалявана фігурка казла. І хаця іншыя вобразы не супадаюць са звыклай нам затаякальнай сістэмай, версія пра каляндарнае значэнне пакуль што дамінуе. Такім чынам, маем унікальны прадмет, які хутчэй за ўсё распавядае нам пра традыцыі самаарганізацыі лакальных супольнасцяў ВКЛ і дзейнасць братстваў. Да і ў той жа час дае таямнічы намёк на нейкую народную каляндарную сістэму, якая існавала ў нашых продкаў, можа, нават больш, чым 500 год назад. Хочацца верыць, што аднойчы гэты артэфакт раскрые нам яшчэ больш сваіх таямніцаў.